Я Ольга Іскрик. У ваш дом прийшов мовнік. Мы уже звярталіся да тэмы картавай тэрміналогіі і расказалі вам пра фарбы ў картах. Віна, жолудзь, звонка, чырва. Сёння пагаворым пра іншыя тэрміны і пачнем са ступеняў у картах. Ніжэйшыя з 2 вочкамі, 3, 4, 5, адпаведна, 2, 3, 4 і 5. Сімвалы фарбаў, якія і паказваюць ступень, называюцца вочкамі. Адсюль і расійскі тэрмін «ачко», «ачкі». Праўда, па-беларуску ў выніку спорце вымяраецца не ачкамі, а баламі ці пунктамі. Далей цікавей. 6-я ступень – гэта шостка. Наступная ступень – 7-я, а карта – 7-ка. 8-я ступень – 8-ка. Менавіта так называюцца гэтыя ступені ў нашай мове. Скажам, існуе адпаведнае выслоўе – шосткі падкідаць. Гэта значыць усяляк перашкаджаць. Наступныя 9-я і 10-я ступень, 9-ка і 10-ка. Асаблівую цікавасць, мяркую, выключуць назвы для наступных ступеняў. Валет у беларускай традыцыі завецца ніжнік, а дама – вышнік. У беларускай літаратуры знаходзім прыклады ўжывання гэтых тэрмінаў. У трылогіі Якуба Коласа «На ростанях». «Ёсць!» – крыкнуў карэнчык і выкінуў на стол чырвеннага ніжніка. Або ў Максіма Гарэцкага ў апавяданні «Зіма». Ніжнік з далікатнаю пагардаю пазіраў з грудка картаў. У слоўніку Івана Насовіча прыведзены прыклад «Вышнікам забіў ніжніка». Далей кароль. І, нарэшце, галоўная, самая моцная карта, хоць яна і мае адно вочка. Туз, або ас, або панфіль. Літаратар Лявон Вашко ў ліставанні з амерыканскім даследнікам Лявонам Юрэвічам выкарыстоўвае назвы картавых ступеняў у мастацкіх мэтах. Асаў білі шосткамі, а храбты – аглоблямі. Натуральным было перайсці цяпер да іншых картавых тэрмінаў. Перш чым гуляць у карты або бавіцца картамі, мы бярем таллю, а цэлы набор картаў па-беларуску – талля, і картуем. Такім чынам, карты па-беларуску картуюць. У шмат якіх папулярных гульнях ёсць панятак «козыр». У беларускай традыцыі яму адпавядае не назоўнік, а дзеяслоў «свяціць». І пытанне па-расейску «што козыр» па-беларуску гучыць так: «Што цяпер свеціць?» Якая фарба свеціць? І адказ, напрыклад, «Цяпер свеціць віна». Такім чынам, расейскі выраз «тебе ничего не светит» запазычаны з нашай картавай тэрміналогіі. Па-беларуску картаю не ходзяць, а карту задаюць. Гулец задаў ніжніка. У некаторых гульнях ёсць патрэба спыніць раздаванне ці выдаванне картаў. Напрыклад, 21. Для гэтага існуе свой тэрмін «арышт», што значыць «больш не трэба», «досыць». Поспех у картах залежыць ад шанцавання, ад таго, ці крэвіць карта. Калі шанцуе, кажуць «сёння карта мне крэвіць». Калі ж фартуна адвярнулася, то карта не крэвіць, або «сёння мне не крэвіць». А як не крэвіць, то тут лёгка і прагуляць. Параза ў картах называецца бурда або кіла. Калі гулец прагуляў партыю, то можа сказаць пра сябе «мне далі бурду» ці «далі кілу». Адна з самых папулярных гульняў «дурань» мае іншы назоў – «кепікі». Дарэчы, у агульнамоўным сэнсе слова «кепікі» значыць «насмешкі», «здзекі». Калі гулец прагуляў у кепікі, то ён кеп, яму далі кепа. Трэба сказаць, што для панятку «абгуляць у карты» ёсць і экспрэсіўныя, больш эмацыйныя дзеясловы – «абсупоніць», «абхвастаць», а таксама «прагерцаць», «праятырыць». І, вядома ж, гульня немагчымая без яе ўдзельнікаў, гульцоў. Чалавека вельмі схільнага да гульні ў карты можна назваць кастырнік, а жанчыну – кастырніца.
Кастырнік – гэта і той, хто хваравіта залежыць ад любой азартнай гульні. Па-расійскую яго можна назваць іграман. Там, дзе ёсць гульня ў карты, там ёсць і тыя, хто гуляе несумленна. Мужчына – калтыжнік, жанчына – калтыжніца. Калтыга гуляе, наўмысна парушаючы правілы. Ён махлюе або фальшуе. Дзеяслоў «фальшаваць» выкарыстоўваецца не толькі ў звязку з картамі. Фальшаваць – гэта і хітраваць, падманваць, тое, што па-расейску лукавіць. Слова «фальшаваць» мае яшчэ сінонімы – шахраваць, шамберыць, адсюль і прыметнік шамберны. Несумленную гульню можна назваць шамбернаю. Адпаведна, шамберныя карты – гэта мечаныя, пазначаныя калтыжнікам, тое, што па-расейску завецца краплёныя карты. Пасля таго, як мы з вамі пазнаёміліся са светам картавай тэрміналогіі, наступныя фразы будуць зразумелыя не толькі прафесійным гульцам у карты, але і вам. Сабраліся кастырнікі бавіцца картамі ў кепікі. Скартавалі. Свеціць звонка. Званковая шостка б'е жалудовага ніжніка. Калтыгу сёння не крэвіць. Таму ён падмяніў таллю і шахруе шамбернымі картамі. Але як ён не фальшуе, усё роўна прагерціць. Яму дадуць бурду. На развітанне зычым вам поспеху і не толькі ў картах.